Добра ўсім слухаць. Я ваш настаўнік на замену спадар Гарві. Я выкладаў 20 гадоў на ўскраіне горада. Таму нават не думайце вылузвацца на мяне. Ясна? Добра, пачнем праверку. Яцкую Ліны. Дзе Яцкую Ліны? Яцкую Ліны няма? Так. Вы мелі на ўвазе Жаклін? Добра. Вось яно як. Вы хочаце пагуляць. Добра, значыць. Я сачу за табой, Яцкую Ліны. Бляка. Дзе бляка? Сёння бляка няма? Так, спадар. Маё імя Блейк. Ты з глузду з'ехаў? Блейк. Што? Ты хочаш на вайну, бляка? Не. Бо мы можам туды трапіць. Я сур'ёзна. Я сур'ёзна. Лепей падрыхтуйся. Даніца. Даніца ёсць? Калі хтосьці з вас скажа нейкае тупое імя, мой гнеў упадзе на ўвесь клас. Таму Даніца. То бок Деніс? Сучы потрах! Скажи свое имя правильно, зараз же. Деніс? Правильно, Деніс. корректно. Деніс? Скажи правильно. Деніца? Ужо лепей, дзякуй. Цяпер. Аарон. Дзе ты? Дзе зараз Аарон? Няма Аарона, так? Лепей, каб ты быў хворым, мёртвым ці нямым. Аарон. Тут? Ох, мужик. Чаму ты не адказаў мне з першага разу, а? Просто пытаюся цябе. Я назваў цябе 4 разы. Дык чаму ты не адказаў адразу? Аарон. Бо вымаўляецца Эрон? Сучы ты сын! Ты ўліп, Аарон. Цяпер несеш сраку да кабінета Озга Гнесы і кажаш яму, што ты зараз нарабіў. Каго? Озга Гнесы! Дырэктара Ошанасі? Вали з майго класа, пакуль я не зламаў сваю нагу аб твою сраку. Непаслухмяны і непадатлівы. Ты модгай. Ёсць. Дзякуй.